Нямала слоў сказалі пра жанчын. Ласкавых і сардэчных, і пяшчотных, і безліч ёсць для гэтага прычын. Чуць словы ад усіх, чужых і родных. І верыцца ў шчырасць пачуцця, пацвердзіць справа сказаныя словы. Ніякага няма ў іх адкрыцця, няма другой, больш правільнай высновы. Бо статусаў жанчына мае шмат. Матуля і сястра, дачка і жонка. Асноўны з іх — яна жыцця гарант і рознакаляровая вясёлка. Усё пачынаецца з жанчыны на зямлі. Яе любві няма ніякіх межаў. Ёй адгукаюцца лугі, лясы, палі. Любоў са старажытных льецца вежаў. Яе любоў у кветках і траве, і ў кропельках расы ружовым ранкам, і ў марах летуценнях у галаве, і ў слядах дзіцячых каля ганку. І ў першых гуках дзетак немаўлят, і ў вянках дзяўчат купальскай ноччу, і свеціцца любоўю далягляд чарод з ракой, аб ёй увесь дзень лапоча. Жанчына не чакае ўзнагарод. У пачуцці яе высакароднасць. Не здрадніцкі зусім жаночы род. Жыве заўжды у любві жаночай годнасць. У адказ любві не варта шкадаваць, хаця яна яе не патрабуе. Ёй браць любоў цяжэй, чым аддаваць. Але па ёй жанчына ўсё ж сумуе. Мільгне жаночы сум у вачах, як цень. А крыўду ад людзей яна хавае. Любві ёй не шкада ўначы і ўдзень, а да сябе любві ёй не хапае. Нямала слоў зноў гучыць для жанчын. Пацвердзіць іх патрэбна сёння справай. Асноўнай сярод другіх прычын любімай быць жанчына мае права.